Хочу закрануць тэму, якая стаіць крыху наводдаль ад маіх асноўных зацікаўленасцяў, але, на маю думку, заслугоўвае не меншай увагі. 27 чэрвеня Белта апублікавала інтэрв'ю з галоўным паляўнічым краіны, былым міністрам унутраных спраў Беларусі Ігорам Шуневічам. Размова прымеркаваная да 105годдзя арганізацыі. Як гэта часта бывае ў беларускіх дзяржаўных медыа, інтэрв'ю не ўтрымлівае ні вострых пытанняў, ні крытычнай дыскусіі. Сярод іншага, Ігор Шуневіч паведаміў, што таварыства ўнесла ў кампетэнтныя органы прапановы па змяненні заканадаўства аб правілах палявання і вядзення паляўнічай гаспадаркі. Закранаюць яны і статус бадзяжных катоў і безнаглядных сабак. Што менавіта прапаноўваецца змяніць, які правовы статус гэтыя жывёлы маюць сёння і які атрымаюць пасля зменаў, з інтэрв'ю зразумець немагчыма. Журналіст не задае гэтых пытанняў, а суразмоўца не лічыць патрэбным іх тлумачыць. Затое гучыць іншая думка. Паводле Шуневіча, безнадзорныя сабакі нередка аб'ядняюцца в стаі і наносят ущерб как дзікай прыродзе, так і сельскаму хозяйству. Менавіта гэтым абгрунтоўваецца неабходнасць заканадаўчых змяненняў. Узнікае натуральнае пытанне, што стаіць за гэтымі прапановамі? Ці не азначаюць яны пашырэнне магчымасцяў для адстрэлу безнаглядных жывёл? Калі так, то для тысяч бездомных сабак і катоў гэта можа азначаць не вырашэнне праблемы, а смяротны прысуд. Мабыць, ваяўнічым паляўнічым ужо не хапае дзікоў, рысаў, ваўкоў і лісіц. Цяпер яны звярнулі ўвагу на тых, хто, на іх думку, наносіць шкоду прыродзе і сельскай гаспадарцы. Але ці сапраўды гэта і ёсць рашэнне? У многіх краінах праблему бяздомных жывёл вырашаюць зусім інакш. Сістэмная стэрылізацыя, вакцынацыя, рэгістрацыя хатніх жывёл, адказнасць гаспадароў, развіццё прытулкаў – вось тыя інструменты, якія дазваляюць паступова змяншаць колькасць жывёл на вуліцах. Цывілізаванасць дзяржавы вымяраецца не тым, як яна абыходзіцца з моцнымі, а тым, як яна ставіцца да самых безабаронных. Чаму праблему бездомных жывёл у адных краінах вырашаюць ветэрынары, валанцёры і муніцыпалітэты, а ў нас яе абмяркоўвае галоўны паляўнічы? І ці варта чакаць гуманнасці пры такім падыходзе? Лёс бездомных катоў і сабак пры дыктатуры не зайздросны, як і лёс насельніцтва, якое паступова, крок за крокам, пазбаўляюць гуманнасці, замяняючы яе на абыякавасць, жорсткасць і перакананне, што маюць рацыю толькі тыя, у каго дубінка або стрэльба.